Сёлета ў Гомельскай вобласці будуць адкрытыя яшчэ два цэнтры абслугоўвання плацельшчыкаў. Яны ствараюцца пры падатковых інспекцыях і закліканы максімальна спрасціць іх работу з прыватнымі юрыдычнымі асобамі, а таксама індывідуальнымі прадпрымальнікамі. Аб эфектыўнасці такой формы работы можна меркаваць па цэнтры абслугоўвання плацельшчыкаў інспекцыі Міністэрства па падатках і зборах па чыгуначным раёне Гомеля. Ён быў адкрыты напрыканцы мінулага года. 17 інспектараў аказваюць насельніцтву больш як 60 паслуг. Пры гэтым прыём плацельшчыкаў ведзецца па электроннай чарзе, што робіць працэс максімальна хуткім і эфектыўным. На працягу дня тут прымаюць да 150 наведвальнікаў. Якасць абслугоўвання можна ацаніць на спецыяльным тэрмінале. Па сутнасці, размова ідзе аб новым фармаце ўзаемадзеяння падатковых органаў і плацельшчыкаў. Сёлета станоўчы вопыт будзе распаўсюджаны яшчэ ў некалькіх рэгіёнах Гомельскай вобласці. По Савецкаму району города Гомеля і в інспекцыі по Речыцкаму району. Почему эти инспекции? Речица сегодня инспекция, которая объединяет при себе 4 района. Поэтому, являясь такой монолитной большой инспекцией, которая охватывает 4 района административных, там решено создать центр по обслуживанию плательщика.